Нічога, а цяпер усяго многа. За гэта і мы мусім падзякаваць Богу. Ён ствараў наш свет у жанры фрыстайлу, прамовіў: «Будзьма!» — і Беларусь паўстала. Іхтыязаўры ды іншыя цмокі. Мы на пачатку в акіяне моклі, а потым пакінулі водныя нетры. І займелі мы назву неўры. Неўры здавён ад першых вякоў пераўтвараліся ў ваўкоў. Такая вось звычка была у народа. Жыцце не пярун, Дажбог ды голас сварога. У паганскіх багоў продкі нашыя верылі, але хрысціянства ўжо грукае ў дзверы. Будзьма ведаць свой род, шалёны народ, беларускі народ. Год 862 ад нараджэння Хрыстова. Пра Полацак першыя летапісныя словы. У тым Полацку збудуюць сабор Святой Сафіі. У свеце былі толькі тры такія. Тамтэйшы князь Усяслаў Чарадзей быў чоткі персанаж, але слухай далей. У Полацку жыла Ефрасіння святая. Памяць пра яе ў стагоддзях не тае. Для яе зрабілі знакаміты крыж. Не просто супер, а супер звыш. Але ў апошнюю вайну артефакт прапаў. Такі вось, прабачце, мясцовы грааль. Ідзем далей, не марудзім доўга. Час надышоў князя Міндоўга. І тут мы зацяміць мусім з табой. Тады Беларусь называлі Літвой, а дакладней Вялікім княствам Літоўскім, з гербам Пагоні і суперскім войскам. Пакрочым далей сваім шляхам пыльным. Князь Гедымін засновы Вільню. Сон легендарны, ваўчара ў латах. На Вікіпедыі пра гэта багата. Будзьма ведаць свой род, шалёны народ, беларускі народ. Год 1362. Шэрацадзіды лунаюць сцягі. Нашыя войскі ля Сіняй вады разбілі трох ханаў Залатой Арды. І княства Літоўскае раптам, опа, зрабілася буйнейшай дзяржавай Еўропы. Давайте далей разгортваць світак. У княстве Літоўскім княжыць Вітаўт. Тэўтонскі ордэн нам пагражае. Пад Грунвальдам бітва ўсё вырашае. Вітаўт з Ягайлам, польскім каралём, крыжакоў адправілі ў металалом. Францішак Скарына, канкрэтны мажор, вучыўся не ў Полацку, а за мяжой. І з гэтай навукай ён добра парадзіў, беларускую Біблію выдаў у Празе. Вайскоўцы былі ў форме не горшай, паклалі маскоўскае войска пад Оршы ў 1514 годзе. Але годзе пра гэта, наперад мы пойдзем. Хвілінны прыпынак. Зараз і тут зацверджаны трэці літоўскі статут. А пад Кіркхольмам разбілі шведаў. Відаць, ты пра гэта раней не ведаў. Будзьма ведаць свой род, шалёны народ, беларускі народ. Будзьма ведаць свой род, шалёны народ, беларускі народ. Будзьма ведаць свой род, шалёны народ, беларускі народ. Будзьма ведаць свой род, шалёны народ, беларускі.